У эфире информационный выпуск «Новины час мясцовы». Вас вітаю я, Леся Ушакова, и галоўнае сёння. Корм, солома и озимый рапс. Аграры Маладзечыншчыны спяшаюцца як мага хутчэй сабраць ураджай. З жніўня пенсионерам повысить пенсии. Рашэнне прынята прэзідэнтам Беларусі, паведамілі ў прэс-службе кіраўніка дзяржавы. Калі глядзіш, душа радуецца, так кажуць пра вышытыя карціны майстрыхі з Маладзечна. Здымачная група МКТБ пераканалася ў таленце жанчыны асабіста. Моладзь за ураджай. У Беларусі на уборцы ураджаю вызначыліся 5 маладых кіроўцаў-тысячнікаў, паведаміла сакратар Цэнтральнага камітэта Беларусі Рэспубліканскі саюз моладзі Юлія Зінкевіч. На 19 ліпеня ва ўборачнай кампаніі задзейнічаны 259 маладых вадзіцеляў. З іх ужо вызначыліся 5 тысячнікаў, 2 ў Мінскай вобласці, 3 ў Магілёўскай. Гэта вадзіцелі, якія перавезлі 1000 тонн і больш намалочанага збожжа. На палях у кожным рэгіёне будуць арганізаваны ушанаванні маладых лідараў з уручэннем дыпломаў пераможцам. Тэрытарыяльныя арганізацыі БРСМ накіруюць бацькам падзячныя лісты за годнае выхаванне сыноў і дачок, адзначыла Юлія Зінкевіч. Па ўсёй краіне маладыя вадзіцелі ўжо перавезлі звыш 61 тысячы тонны. Саюз моладзі праводзіць рэспубліканскі праект «Моладзь за ураджай». Спаборніцтвы праходзяць у намінацыях «Моладзевы экіпаж камбайнераў», які дасягнуў найбольшага намалоту, і малады кіроўца, які перавёз найвышэйшую колькасць збожжа. Пераможцамі стануць першыя экіпажы тысячнікі і вадзіцелі, якія занялі прызавыя месцы ў працоўным спаборніцтве па выніках уборачнай кампаніі. Мэта праекта – павышэнне прадукцыйнасці працы маладых працаўнікоў вёскі, занятых на уборцу ураджаю, заахвочванне іх працоўнай ініцыятывы і папулярызацыя сельскагаспадарчай працы. Корм, солома и озимый рапс. Аграры Маладзечыншчыны спяшаюцца як мага хутчэй сабраць ураджай. Зараз вядзецца нарыхтоўка кармоў, уборка соломы. У Гарадзілава ў практыку укаранёны высокаўраджайныя гібрыды азімага рапсу. На сённяшні дзень аграрыі заняты адразу некалькімі відамі сельскагаспадарчых работ. У раёне працягваецца нарыхтоўка кармоў страў другога укосу. Ідзе ўборка рапсу, пачалося жніво. Асаблівая ўвага надаецца ўборцы азімага рапсу. Невыкананне тэрмінаў і правілаў уборкі культуры да ачысткі і захоўвання насення могуць правесці да значных страт ураджаю. У Гарадзілава укаранены ў практыку высокараджайныя гібрыды азімага рапсу, устойлівыя да абсыпання і палягання, што дазваляе правесці уборку ураджая з мінімальнымі стратамі. Соблюдение сроков и полностью весь технологический регламент, так называемый, он полностью соблюден. И сделано все в сроки. Ну, в принципе, погодные условия, может, еще что-то сыграли. На полях сельскагаспадарчага кааператыва Гарадзілава пасеяна каля 600 гектараў алейнай культуры, на уборцы якой працуе 6 камбайнаў. Варта адзначыць, што ўсе збожжаўборачныя камбайны абсталяваны адмысловымі прыстаўкамі. Яны неабходны для таго, каб звесці да мінімуму магчымыя страты. У народнай гаспадарцы рапс мае немалаважнае значэнне. Ён выкарыстоўваецца для вытворчасці алею, атрымання біяпаліва, корм з яго багаты на пратэін, які неабходны жывёле. Акрамя таго, рапс спрыяе прадуктыўнасці культур, якія ідуць за ім у севазвароце. Во-первых, на разных землях разные сроки созревания. Где-то у кого-то песчаная почва, где-то у кого-то простые сорта. У нас гибриды. По отношению к прошлому году мы уже увеличили площадь более на 120 гектаров больше мы посеяли, 120. И на этот год еще планируем в планах не 600, а 800 гектаров посеять. Выразна і без бою працуюць не толькі новыя камбайны. За перыяд уборкі праводзіцца працоўнае спаборніцтва за першыя месцы. Ад прафсаюзу выдаюцца прэміі. Ад гаспадаркі ў гэтым годзе будуць уручаны каштоўныя падарункі. З жніўня пенсіянерам павысіць пенсіі. Адпаведны ўказ падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, паведамілі ў прэс-службе кіраўніка дзяржавы. За кошт сродкаў дзяржаўнага пазабюджэтнага фонду сацыяльнай абароны насельніцтва з 1 жніўня бягучага года прадугледжваецца пераразлік працоўных пенсій. Іх павышэнне ў сярэднім на 6,6%. Такім чынам сярэдні памер пенсій па ўзросце складзе 446 рублёў. Адпраўляюцца за ляснымі дарамі і знікаюць. У сезон збору грыбоў ягад павялічваецца колькасць людзей, што заблудзіліся ў лясных масівах. Паведамілі ва ўпраўленні аварыйна-выратавальных службаў і ліквідацыі надзвычайных сітуацый МНС Беларусі. Методыка пошуку такая. Калі чалавека не ўдалося адшукаць за светлавы дзень, то да работ падключаецца рэспубліканскі атрад, у арсенале якога ёсць спецыяльнае абсталяванне, квадрацыклы і матацыклы павышанай праходнасці.
У выпадку неабходнасці спецыялісты могуць аказаць першую медыцынскую дапамогу. Структуры МНС вось ужо больш за год дзейнічае спецыяльнае падраздзяленне, спецыфіка якога пошук людзей зніклых у цяжкадаступных месцах. Атрадам праведзена звыш 50 пошукавых работ. Сёлета ўжо больш за 20 выездаў. Знойдзена 6 жывых і 2 загінулых. 4 шукаюць па гэты дзень. Зменятся формы проведения выпускных экзаменов. Министерство адукации затвердило пералік вучебных предметов, по яких школьники будут сдавать экзамены у новым навучальным годзе, поведомляет национальный правовой портал Республики Беларусь. Для девятиклассников прадугледжаны 3 письмовые испыты: белорусская, русская мовы и математика. У колледжах мастацтва, у средних школах колледжах мастацтва и гимназиях колледжах мастацтва девятиклассники роўна з асноўнымі будут сдавать практычны испыт по адным з вучебных предметов на выбор. 11-классникам у новым навучальным годзе трэба будзе пісьмова здаваць матэматыку і на выбор беларускую альбо рускую мову. Вуснымі будуць замежная мова і гісторыя Беларусі. 11-классники сярэдніх школ колледжаў мастацтва у гімназіі будуць здаваць дадатковы практычны экзамен, накіраваны на развіццё іх творчых здольнасцяў. Формы правядзення выпускных экзаменаў у новым навучальным годзе і пералік вучэбных прадметаў, па якіх праводзяцца выпускныя экзамены, устаноўлены пастановай Міністэрства адукацыі і уступаюць у сілу ўжо з 1 верасня. 22 ліпеня президент Беларуси подписал указ об восеньскім призыве. Документом затверджены призыв мужчин, что з'являются громадянами нашей краины на воинскую терминовую службу и службу у резерве у жніўні-лістападзе 2019 года. Дадзены указ тычыцца беларусаў, якім до дня призыва сполнится 18 годов и что не маюць права на адцягванне тэрміна службы, а таксама мужчин, что страцілі права на тэрміноўку. Адначасова документ прадугледжвае звальненне ў запас военнослужачых, якія ўжо адслужылі устаноўленыя тэрміны. Проверка боевой готовности узброеных сил на дорогах Могилевской, Минской, Брестской, Гродзенской областей с 23 по 24 липеня чакаецца рух колонн военной и специальной техники до места выканання задач у рамках проверки боевой готовности, поведомляет Министерство обороны. Дзяржаўтаінспекцыі, военно-аўтамабільнай инспекции рекомендуют удзельнікам дорожного руху быть пильными и выконваць правила дорожного руху. Кіроўцы, не спяшайцеся. Дзяржаўтаінспекцыя «Маладзечна» з 25 по 28 ліпеня праводзіць абласную профілактычную акцыю «Хуткасць». А 26 ліпеня ў рамках гэтай акцыі адбудзецца адзіны дзень бяспекі дарожнага руху пад дэвізам «Скінь хуткасць». На тэрыторыі Маладзечынскага района з пачатку года ўчынена 17 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх 1 чалавек загінуў, 18 атрымалі цялесныя пашкоджанні рознай ступені цяжару. 2 аварыі адбыліся па віне нецвярозых кіроўцаў за перавышэнне ўстаноўленых хуткасных рэжымаў вадзіцелямі транспартных сродкаў. У районе до адміністрацыйнай адказнасці прыцягнута больш за 400 чалавек. Дзяржаўтаінспекцыя папярэджвае, у перыяд акцыі «Хуткасць» да парушальнікаў ліхачоў будуць прымяняцца самыя строгія меры адміністрацыйнай адказнасці. Супрацоўнікі міліцыі арганізуюць узмоцнены нагляд за выкананнем удзельнікамі дарожнага руху ўсіх правілаў і фотафіксацыі фактаў парушэння хуткаснага рэжыму і абгону. Калі глядзіш, душа радуецца, так кажуць пра работы Зоі Шчолкавай. Сёння ў яе творчай капілцы больш за 100 вышытых карцін. Здымачная група МКТБ наведала майстрыху і пераканалася, што талент неад'емны спадарожнік Маладзечанкі. Дама з гарнастэем Леонардо да Вінчы, дзяўчына з жамчужнай завушніцай Яна Вермеера, навальніца П'ера Юстакот. Гэтыя працы да яшчэ дзесяткі іншых быццам дакладныя копіі, зробленыя таленавітым мастаком. І толькі пільна прыгледзеўшыся да чарговай карціны, разумееш, яны не намаляваны маслянымі фарбамі, акварэллю альбо тушу, а вышытыя крыжыкам, а некаторыя бісерам. У ролі творцы жанчына на пенсіі майстрыха Зоя Шчолкава. Когда я ушла на пенсию, а на пенсию я ушла не в 55, а где-то за 60. Получилось такое, что я не знала, куда себя деть. Где-то была выставка, по-моему, в клубе железнодорожников. Я пошла, посмотрела, мне это так понравилось, я заболела. Узнала, нашла эту автора, это кто рукодельница. Она мне сказала, что она приобрела это где-то через Украину. Очень трудно было, но я снабженец, я везде ходы-выходы сдаю. Я нашла этого человека у нас в Беларуси, который с Украины привозил эти работы. И вот так вот началось. Вот эту работу сделала, потом вот те вот 3 китайские, вернее 6 штук китайских наборов, вот все 6 одинаковых, видите, наверное. Вот и отсюда пошло. Тонкае пачуццё прыгожага дазволіла Зоі Зейнолаўне ператварыць сваю кватэру ў сапраўдную галерэю. У кожным пакоі карціны, якімі можна любавацца і здзіўляцца. На одну працу, у залежнасці ад складанасці выканання, жанчына затрачвае ад 2 дзён і до 5 месяцаў. Вот одна из последних моих работ «Бархатный вечер».
Эта работа мне очень нравится. Положу, смотрю, нравится, делаю. Вот эта работа очень интересная, я считаю, домик в лесу. Ну, а вот эти маленькие работы, вот то, что это я делаю уже в перерыве между большими работами. Я называю их отдыхалочки. У колекцыі таленавітай маладзечынкі не толькі мастацкія работы, яшчэ пенсіянерка вышывае іконы бісерам. Працуе Зоя Зейнолаўна не на продаж, а для душы і каб дарыць людзям радасць у прамым і пераносным сэнсе. Яе работы ўпрыгожваюць кватэры і дамы родных сяброў і знаёмых. Ніткі становяцца чароўнымі ў руках майстрыхі. За 10 гадоў яна так прызвычаілася да гэтага занятка, што без вышыўкі стала цяжка ўявіць сваё жыццё. Вышиваю практически каждый день. Муж смеется. Я так говорю, если я не вышивала сегодня, день у меня потерян. Он смеется. Что, потерян день? Если я на даче была и там, допустим, приду уставшая, конечно, тогда не вышиваю. Ну что, у тебя день потерян? Я говорю, потерян. Працы жанчына шукаю ў спецыяльных каталогах. Там можна пабачыць розныя стылі і натхніцца выявамі. Скончыўшы работу, канчатковага выніка не ўбачыць. Дзеліцца з намі Зоя. Калі тканіна высцерана, адпрасавана і да яе падабрана рамка, толькі тады карціну можна ацаніць. Все мои работы, какие я выполняла, я считаю, что это мои подружки. Когда я вышиваю, я всегда с ними разговариваю. Они и радость, и бывают и неприятности, все, я делюсь с ними. Я считаю, что это мое наследие. Я считаю, что эти работы останутся после меня, может быть, раздадут знакомым, людям. Вот так. У гэтых карцінах душою творчасць знітаваная. Паглядзець на іх да Зоі Зейнолаўны як на выставу часцяком завітваюць госці. Хутка галерэя папоўніцца яшчэ адной працай. У планах вышыць вялікае палатно пад назвай «Вадаспад». Алеся Ушакова, Алексей Андраевский, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны. Наступны агляд падзей ужо заўтра о 19 гадзіне. Добрых навін і да сустрэчы.